Оп, ап, оп, ап, оп, ап, оп, ап. Стаміўся. Як заўжды напрыканцы года, нягледзячы на то, што кепская пагода, высокія пасады даводзяць пажаданні, для ёлкі урачыста друкуюць віншаванні. Чвэрць стагоддзя, складаныя гады, наступны будзе лепей, як заўжды. Штогод узнагароды і дасягненні, патрэбныя вам лічбы, карысныя імгненні. Шчасця вам у хату, здароўя без лекаў, жывіце багата, зімою і летам, нам годную зарплату, хопіць вашых зекаў. Жывіце не як свіння, а як чалавекі. Вот